Лукашенко ўпершыню не з'явіўся на сваім галоўным свяце. Крытычны стан дыктатара? Яму хутка знайшлі замену. У Беларусі з'явіўся новы лідар, шакуючыя кадры з замежнага турне, якія гадамі хавала прапаганда. Азаронак раптам згадаў Скарыну. Грыша нечакана стаў нацыяналістам? Ці быў удар па аўтобусе? Што здарылася насамрэч? Катастрафічная статыстыка русіфікацыі ў сталіцы. Уплыў Расіі павялічваецца. Добры дзень. На канале Нехта Плюс выпуск навін пра Беларусь і не толькі. Свята, але без галоўнага героя. Таго, хто 30 гадоў таму гэта свята і усталяваў. Упершыню за доўгі час Лукашенка не з'явіўся ні на ўрачыстасцях каля кургана славы, ні на галоўным вячэрнім канцэрце ў Мінску. Замест яго беларусам перадалі толькі кветкі і зачыталі віншаванне ад прэс-службы. І хоць пад самую раніцу 3 ліпеня Лукашенка вярнуўся з тыднёвага замежнага турне, выйсці да народа ў яго не атрымалася. Замест Лукашэнкі аддувацца прыйшлося Александру Вальфовічу, які так патлумачыў адсутнасць кіраўніка краіны. В первую очередь решите выполнить поручение президента Республики Беларусь Александра Григорьевича Лукашенко, который сегодня решает задачи стратегического характера во имя процветания нашей страны. Поздравить всех присутствующих и весь белорусский народ с Днем независимости Республики Беларусь. За час працяглай камандзіроўкі Лукашенко паспеў сустрэцца з Пуціным на Валдаі, які больш за суткі трымаў яго на перамовах, наведаў Кітай, Інданезію і М'янму. Аднак ужо падчас паездкі ў Інданезію мясцовыя журналісты знялі, як ён з вялікай цяжкасцю і кульгаючы спускаецца з невялікіх прыступак. Ці сапраўды пасля 12 гадзін на пералёту з М'янмы Лукашэнку проста не хапіла сіл на святочныя мерапрыемствы, ці прычына ў нечым іншым, пакуль можна толькі здагадвацца. Але тое, што нават галоўнае дзяржаўнае свята ўлады правялі без яго асабіста ўдзелу, выглядае вельмі незвычайна. 4 ліпеня Злучаныя Штаты святкуюць Дзень незалежнасці. У гэтым годзе дата па-сапраўднаму юбілейная. Краіна адзначае 250 гадоў свайго ўтварэння. За чвэрць тысячагоддзя Злучаныя Штаты прайшлі сапраўды вялікі шлях ад былой брытанскай калоніі да самай уплывовай і багатай краіны свету. Ім ёсць чым ганарыцца. А вось прапагандыст Грыша Азаронак у гэтым сумняецца. Ён так пранікся патрыятызмам, што нават стаў ганарыцца Францішкам Скарынам. У сваім телеграм-канале он написал: Американе готовятся праздновать свой маленький юбилей – 250 лет. Белорусы уже вовсю читали скариновские книжки, ходили в храмы, которым было по 700 лет, пока иммигранты и разбойники из разных стран носились за бизонами и скальпами апачей. Вось толькі Грыша чамусьці не назваў тых, хто тыя старажытныя храмы панішчыў. Калі Грыша стаў патрыётам, то Лукашенко наогул стаў дэмакратам. Пакуль дзяржаўная прапаганда штодня распавядае пра варожую Амерыку, Лукашенко нечакана засыпаў кампліментамі Злучаныя Штаты. Ён павіншаваў Дональда Трампа з Днём незалежнасці і 250-годдзям ЗША, а амерыканскую нацыю назваў прыкладам для ўсяго свету. Невозможно без восхищения наблюдать за тем, какие высоты сумела покорить американская нация за время пути длиной в четверть тысячелетия. Высадка на Луну, значимые для всего человечества прорывы в сферах науки и медицины, серьезные экономические достижения. Все это примеры целеустремленности, трудолюбия и настоящего патриотизма американцев. Акрамя таго, Лукашенко заявіў, што паміж беларусамі і амерыканцамі ніколі не было супярэчнасцяў, і выказаў гатоўнасць працаваць над нармалізацыяй адносін паміж Мінскам і Вашынгтонам. Дыктатар таксама пажадаў Дональду Трампу і кожнаму грамадзяніну ЗША міру, шчасця і дабрабыту, піша яго прэс-служба. Атрымліваецца, што разам з гэтым Лукашенка павіншаваў і Дмітрыя Шчыгельская, які як псіхіятр паставіў яму дыягназ, і Юрыя Жанковіча, якога ў Беларусі абвінавацілі ў падрыхтоўцы змовы. Дык няўжо Лукашенка раптам стаў сапраўдным дэмакратам? Расследаванне Флагштока ставіць пад сумнеў афіцыйную версію атакі на беларускі аўтобус у Бранскай вобласці. Журналісты прыйшлі да высновы, што расійскія дзяржаўныя СМІ скажалі рэальную карціну здарэння.
Паводле расследавання беспілотнік ударыў не па аўтобусе Мінск-Анапа, а па грузавіку ДАФ, які стаяў прыкладна за 12 метраў ад яго. Пасля удару загарэлася менавіта фура, а аўтобус і іншыя машыны паспелі ад'ехаць. Вокны ў аўтобусе, імаверна, выбіла выбуховай хваляй, а не прамым патрапляннем. Больш за тое, у першыя гадзіны пасля інцыдэнту расейскія рэсурсы распаўсюджвалі фэйкавы здымак нібыта пашкоджанага беларускага аўтобуса. На выяве быў аўтобус неіснуючай кампаніі «Інтэркарс», хаця насамрэч пацярпеў аўтобус перавозчыка сталіца. Цікава, што адсутнасць мэтанакіраванага ўдару па аўтобусе фактычна прызнаў і дзяржсакратар Савета бяспекі Беларусі Александр Вальфовіч. Ён заявіў, што аўтобус не быў спецыяльнай цэллю, а трапіў пад аскепкі выпадкова. Аднак гэты фрагмент ягоных словаў многія дзяржаўныя беларускія і расейскія СМІ ў сваіх сюжэтах проста выразалі. На думку Флагштока, это ставіць пад сур'ёзны сумнеў не толькі афіцыйную версію гэта інцыдэнту, але і паведамленне расійскіх крыніц пра папярэднюю атаку на аўтобус дзіцячай футбольнай камандай з Рэчыцы. І яшчэ на адну дэталь звяртае ўвагу Флагшток. На мяжы з Украінай зноў нешта рыхтуецца. Это вынікае з аналізу дзяржаўных закупак у Гомельскай вобласці. Гомельскі гарвыканкам нечакана закупляе вялікую партыю канцтавараў для тэрытарыяльнай абароны. Сярод звычайных асадак і алоўкаў ёсць і даволі цікавыя пазіцыі. Мапа горада, папка з дзяржаўнай сімволікай для прыняцця вайсковай прысягі, а таксама магнітныя дошкі для арганізацыі працы. Адначасова ў памежных з Украінай сельсаветах Добружска і Гомельска раёнаў закупляюць часовыя дарожныя знакі, светаадбівальныя конусы, рэгуліровачныя жазлы і нават сродкі для прымусовага спынення аўтамабіляў. Усё гэта павінна быць пастаўлена ўжо ў першай палове ліпеня. Паводле Флагштока, такія закупкі могуць сведчыць пра падрыхтоўку новых вучэнняў тэрытарыяльнай абароны або чарговага ўзмацнення мяжы. На фоне апошніх падзей вакол Беларусі это выглядае ўжо зусім невыпадковым супадзеннем. Польшча зноў працягнула працяг прыпынення права на прытулак. Менавіта так цяпер это афіцыйна называецца. Сейм Польшчы падтрымаў часовае падаўжэнне дзеяння абмежаванняў на падачу хадайніцтваў аб міжнароднай абароне на мяжы з Беларусю. З 20 ліпеня яны будуць дзейнічаць яшчэ 60 дзён. Упершыню гэтыя меры ўвялі яшчэ ў сакавіку 2025 года. І з таго часу іх не адмяняюць, а кожныя 2 месяцы проста працягваюць. Пры гэтым выключэнні ўсё ж ёсць. Падаць заяву могуць непаўналетнія без суправаджэння, цяжарныя жанчыны і іншыя людзі, якія маюць патрэбу ў асаблівай абароне. Пакуль міграцыйны ціск на польскую мяжу працягваецца, Варшава ад такіх абмежаванняў адмаўляцца не збіраецца. Беларуская мова ў Мінску амаль знікла са школ. Новая статыстыка Міністэрства адукацыі выглядае як самы сапраўдны дыягназ русіфікацыі. У новым навучальным годзе па-беларуску ў сталіцы вучацца ўсяго крыху больш за 3,5 тысячы школьнікаў. Это толькі 1,6% ад усіх дзяцей. Іншымі словамі, беларускую мову ў школе чуе прыкладна кожны 60-ы мінскі вучань. Для параўнання, у сярэднім па краіне па-беларуску навучаецца 8% школьнікаў. У Мінскай вобласці гэты паказчык дасягае амаль 16,5%, што больш чым у 10 разоў вышэй, чым у самой сталіцы. Іронія ў тым, што менавіта Мінск павінен быць галоўным культурным цэнтрам краіны, але сёння гэта яшчэ і самы русіфікаваны горад Беларусі, калі гаворка ідзе пра школьную адукацыю. І гэта на 4-м дзесятку нібыта незалежнасці краіны. Пакуль улады праводзяць афіцыйныя ўрачыстасці, тысячы беларусаў самі выбіраюць іншае месца сілы. У Буцлаве завяршыўся галоўны каталіцкі фэст краіны, які сёлета прайшоў пад дэвізам «Богу хвала, Марыі давер, касцёлу вернасць». На свята пешшу і на роварах прыйшлі каля 2700 пілігрымаў з усіх дыяцэзій Беларусі. Для многіх гэта не проста традыцыя, а некалькі дзён шляху, малітвы і сустрэч, якія яны пераадолююць дзеля таго, каб пакланіцца цудадзейнаму абразу Маці Божай Буцлаўскай. Сёлета фэст мае і асаблівае значэнне. Каталіцкі касцёл у Беларусі адзначае 35 гадоў аднаўлення сваіх структур, а Буцлаў у чарговы раз стаў месцам, дзе людзі збіраюцца не па загадзе зверху, а па ўласнай веры. Больш падрабязна пра фэст і іншыя падзеі тыдня мы пагаворым у заўтрашняй вечаровай праграме. Заставайцеся з намі. Пра што маглі дамаўляцца Пуцін і Лукашенка?
Чаму апошні візіт Лукашэнкі ў Кітай да апошняя нідзе не анансаваўся? Ці ўступіць Беларусь у вайну? Пра гэта і іншае мы спыталі ў палітыка кіраўніка НАУ Паўла Латушкі. У прыватнасці закранулі мы і тэму ліквідацыі расійскіх рэтранслятораў на тэрыторыі Беларусі. Чаму маўчыць Лукашенко? Так ось і пытанне. Ён суб'ектен ці не суб'ектен? Фактычна, і мінулы раз, калі Зеленскі ўжо папярэджваў памяць там некалькі месяцаў назад, што рэтранслятары працавалі, але мы змаглі іх там адключыць, выключыць, там не памятаю, які ён слов ужываў, Лукашенко прамаўчаў. Зноў на тэрыторыі Беларусі, дзе ты лічыш сябе гаспадаром, яшчэ называеш сябе прэзідэнтам, да? Ты, Украіна штосьці робіць, а ты маўчыш. Дамоўленасць з украінцамі. Ну, можа, 1% на гэта можам даць, да? Альбо ты проста баішся прызнаць факт таго, што Украіна на тэрыторыі Беларусі можа зрабіць тое, што зрабіла. Ліквідаваць гэты рэтранслятар. Глядзіце інтэрв'ю Паўла Латушкі каналу Нехта Плюс у ранішняй праграме 5 ліпеня. Да сустрэчы заўтра.